Стары млын, Ведух Тацяна Миколаевна правядуць для вас экскурсію па выставачных залах, у якіх размешчаны две выставы наших пастаўскіх мастакоў. Яна называецца «Родныя мясціны і марскія пейзажы». Іх можна ўбачыць на выставе жывапісу ў доме рамёстваў Стары млын у горадзе Паставы. Аўтарам работ з'яўляюцца члены народнага клуба майстры, жыхар вёскі Жуперкі Іосіф Іосіфавіч Гарбуноў і пастаўчанін Ігар Павлович Раднікоў. Вялікая зала старога млына аддадзена пад інсітнае наіўнае мастацтва. Тут прадстаўлена каля 30 карцін з сюжэтамі вясковых жыцця і побыту беларускай прыроды. Іосіф Гарбунов, аўтар гэтых прац, мужчына малюе з дзяцінства. Кажа, што навучыўся ад матулі, якая ўсё жыццё захаплялася маляванкай. У школьныя гады мастак афармляў розныя стэнды і палічкі ў школе, а калі вярнуўся з арміі, кіраўніцтва завода жалезабетонных вырабаў прыняла яго да сябе афарміцелем. Ён на працягу некалькі дзесяцігоддзяў афармляў актавыя залы, абрадавыя памяшканні, партыйныя кабінеты па ўсяму пастаўскаму раёну. Каб здольнасці хлопца развіваліся, райвыканкам накіраваў яго на вучобу ў завочны народны універсітэт мастацтваў у Маскве. Там ён набыў прафесійныя навыкі мастака-афарміцеля і падвучыўся жывапісу, якім працягвае займацца і сёння. Сюжэты гэтых карцін у асноўным прыдумвае, што бачна па выставе. З натуры тут намаляваны нацюрморты, дом мастака і яшчэ пара-тройка прац. Дарэчы, гэта яго трэцяя персанальная выстава ў Старым млыне. Столькі ж разоў ён удзельнічаў у нацыянальных выставах наіўнага мастацтва інсіта. Нядаўна інсіце нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці, а імя Іосіфа Гарбунова ўвайшло ў спіс носьбітаў нематэрыяльна-культурнай спадчыны Рэспублікі Беларусь. А зараз запрашаю вас прайсці ў другую залу нашага старога млына. Непрафесійным мастаком з'яўляецца і другі аўтар, Ігар Раднікоў. Нарадзіўся ён у Баку, на беразе Каспійскага мора. Адсюль і сюжэту яго работ «Марскія пейзажы». Маляваць пачаў у 1999 годзе, ужо пераехаўшы ў Паставы. Сваім настаўнікам лічаць Івана Айвазоўскага і Анатолія Пасана-Сапкова. Пачаў ён працаваць у тэхнікі масленага жывапісу ў 1999 годзе, калі прыехаў у Паставы. Першая яго праца была «Храм агню». Ён не звязаны з морам, але цікавы і вельмі сімвалічны. Персанальная выстава Ігара Раднікова арганізавана ўпершыню. Работы аўтара вельмі цікавы, разнастайны і самабытныя. Спадзяюся, што наведаўшы нашу віртуальную старонку, вы наведаеце нас насамрэч. Будзем рады вам. Дзякуй за ўвагу, шаноўныя